Сёння адзначаецца сусветны дзень без аўтамабіля. Яго галоўная задача – зніжэнне негатыўнага ўплыву транспартных выкідаў на навакольнае асяроддзе. Летась у Гомельскай вобласці выкіды забруджваючых рэчываў у паветра склалі крыху больш як 200 тысяч тонн і амаль палова ад транспартных сродкаў. Пазмагацца за чысціню паветра ў сусветны дзень без аўтамабіля можа кожны. Вадзіцелям прапануюць не выкарыстоўваць уласнае аўто, а аддаць перавагу пешым альбо велапрагулкам ці пры неабходнасці перасесці на грамадскі транспарт. На жаль, за прафесійных абавязкаў некаторыя вадзіцелі нават пры вялікім жаданні адмовіцца ад аўто не могуць. Але і тут ёсць магчымасць далучыцца да барацьбы за экалогію. Дастаткова проста сачыць за тэхнічным станам свайго аўтамабіля і не дапускаць, каб ён выкідваў у паветра ненарматыўную колькасць шкодных рэчываў.